Вітаю. Ну што ж, мінулы тыдзень ён прынес некалькі цікавых навінаў, сярод іншага пастанова нумар, калі не памыляюся, 798 ад 20 лістапада, якая ўстанаўлівае новыя правілы атрымання таго, што раней было нечакана, дазвола на выезд на пастаяннае пражыванне за межамі Беларусі. Адышоў першы шок, пайшлі першыя каментары, ну і адпаведна можна разглядзець логіку, на каго гэта разлічана. Таму што з аднаго боку так, грамадзянін мусіць звярнуцца, 20 дзён разглядаецца заява, робіцца запыт ваенкамат, правяраецца, ці ён мае непагашаныя абавязацельствы, пасля альбо даецца такі дазвол з прастаўленнем штампа, ну калі гэта коратка сам механізм, альбо адмаўляецца выезды, ці стала, ці часова. Пры гэтым вельмі цікавая сітуацыя, што, але ж грамадзяніну ніхто не забараняе, напрыклад, у турыстычных мэтах фармальна перасекаць мяжу. Для часткі грамадзяну нагадаю, што да пачатку нулявых у Беларусі быў такі штамп в пашпарце прыгодны, пашпарт прыгодны для шматразовых паездак за мяжу. І за гэта яшчэ плацілі дадатковы адміністратыўны збор. Пасля гэты штампік адмянілі, але раней без гэтага штампа ты не мог перасекчы мяжу. Ну, зараз гэта тычыцца толькі фармальна тых, хто з'язджае на стала. Але, яшчэ раз, ніхто не замінае фармальна чалавеку паехаць, ну, быццам бы на закупы і не вярнуцца. Ніхто не замінае паехаць у камандзіроўку, не вярнуцца і гэтак далей. І плюс наступныя каментары ў тым ліку ад дзяржаўных органаў, што пакуль што адказнасць за парушэнне гэтай пастановы не прадугледжана, ну, выклікаюць дзіўную рэакцыю. З аднаго боку ёсць механізм заціскання гаек, з другого боку ён быццам бы не дапрацаваў. Быццам бы. І вось тут давайце разбірацца, на каго разлічана гэтая пастанова. І так, перш-наперш гэта для тых, хто выезжае за межы. Мне зараз кажуць, так, паўмільёна беларусы мігравалі. Ну, па-першае, калі мы гаворым пра Европу, то не паўмільёна. Трэба адрозніваць колькасць альбо выдадзеных візаў, альбо выдадзеных дазволаў ці аформленых дакументаў ад колькасці тых, хто рэальна пераехаў. Гэта, як кажуць, в Адэсе такі дзве большыя разніцы. Напрыклад, па Польшы настойліва рэкамендую людзі, якія ўжо больш-менш абаснаваліся, які маюць альбо некі статус, скажам так, побыту талерованого або працу, яны маюць медычную страховку. І вот тут якраз такі логічна глядзець па іншай статыстыцы, па статыстыцы альбо медычнага, альбо сацыяльнага страхавання. І лічбы ў вас атрымаюцца зусім іншы. Прычым так, істотна меншы. Ну, але не менш за 200 з капейкам. Плюс яшчэ Расія. Гэта, ну, скажам так, адзін бок медаля, што людзі сапраўды спрабуюць, ну, актыўна валіць з Беларусі. Але, з іншага боку, а ці ўплывае менавіта палітычная міграцыя на прыняцце гэтай пастановы? Тут якраз такі таксама я б не пагадзіўся. Таму што з'ехала ўсё ж такі дастатковая колькасць сумарна, вельмі вялікая, і ў масе сваю з'ехалі людзі працаздольнага веку. Гэта азначае людзі, якія генеруюць дадзеную вартасць. Што ўжо парушае баланс структуры насельніцтва ўнутры Беларусі, то больш пенсіянераў, ну і крышку ў адсотак больш дзяцей, хаця з дзецьмі тут таксама асобнае пытанне. Ось, адпаведна, матывацыя Лукашэнкі ягонага атачэння з аднаго боку добра. З'ехалі тыя, хто свядома не падтрымліваў і не мог падтрымаць стыль кіравання Александра Лукашэнкі. Ну, дакладні, сорі, даруйте, крыласка, зараз для часткі аудыторыі. Яны падтрымлівалі да 20-го года, альбо не заважалі, ну, пасля 20-го ўжо падтрымаць не могуць. Ну, таму што гарадскому сярэдняму класу мала заходзіць казка пра савецкую Беларусію, якой ўсё было хорошо, калбаса стоіла 2,20, пра жэншын, трактар, агурок і баню. Ну, даруйте, крыласка, гэта ўсё ж такі для пэўнага, ну, скажам так, узроўня развіцця. А калі гэта льецца з усіх бакоў, ну, падпаведна, плюс вайна не ўсім падабаецца, мягка кажучы, не ўсім. Таму людзі з'язджаюць.
І ось тих, хто не підтримує Лукашенко, з одного боку, йому це добре. І його на оточенню так само, тому що менш політичних викликів, і можна казати, от ці от бігли, уїхали, вони хочуть розвала нашої родини, а ми зараз всі консолідуємося, і парламент, і в совєти місцеві пройдуть тільки, як їм там казали, чинителі родини, щось це таке, ну, коротко, Даруць казав, скажу, не пам'ятаю. Але сутність у іншому. Так, електоральний тиск менший. Однак, з іншого боку, апроч електорального тиску, є ще той, що, повторю, з'їхала значна частка людей, які, ну, свою працю приносять грошики, на податки з яких існують всі ті, хто каже про любов к родині і пусть собі уїжджають. І от тут отримується, що класична ситуація хочеться і коліться. Це перший складник. При гэтым, якраз таки, коли я кажу про тих, хто приносить гроші, гэта, от тут варто розділяти. А частка, ну, називаємо так, громадсько-політичного активу, ну, які існували у форматі праці громадських організацій і так далі, гэта не тая категорія. А більш небезпечна для оточення Лукашенка є працоўная міграція, гэта кваліфікаваная працоўная, ну і так само уласнікі дробнага і сярэдняга бізнесу, які павалілі пасля. Не усе з іх за межою, назовем так, демонструють свою політичну активність. Просто шмат хто, ну, особливо тих, хто їздив раніше челночним методом у ту ж саму Польщу, вони використали момент політичний для того, щоб, ну, просто нормально легалізуватися. До речі, про це, ну, ще в 21-му році, чи в початку 22-го, був особливий розборчик у мене на каналі на той момент. Поглядіть, коли ласка. Ну і про кількість політичних активу так само свідчить кількість людей на акціях. Ну, а посередовано так само. Бо треба зважати, що коли чоловік тільки переїхав, ми, ну, кричку не до акції, йому, звичайно, треба лоткувати своє життя. Але, я ще раз, офіційний місць цікавить ті люди, які переїхали з грошима, переїхали з місцем праці, або створили місце праці там. І друга категорія, ось на кон другої категорії, да і перша. Я вам зараз покажу таку штучку. Один графік, це станом на 21 год, тому що з 22-го там уже побоялись давати структуру насельництва, узроста полової піраміди насельництва. Зверніть, коли ласка, увагу на от поколінні 20 і менше. Їх односно не шмат. І ось гэта другая проблема, яка примусила у тим ліку і Лукашенко особисто, і всіх інших заняться такою штукою, як вищеша школа. Справа в тим, що студентів об'єктивно буде мені, докладні абітурієнтів. Ну, тому що менш дітей відповідного зросту. А далі проводимо дуже просту схему. Менш дітей плюс, це вже виклик для системи вищої едукації. Тому що коли мало здольних студентів, то система едукації деградує. Наукова праця в університетах деградує. Коли деградує на протягу нескольких поколінь студентів, ну, маємо на увазі нескольких п'ятигодок, така система деградує цілком університет. Наступне питання – деградує у тим ліку наукова школа у самій країні. І от тут починаються дуже цікаві речі. Плюс до малої кількості студентів. Подобна проблема є і у Польщі, і у Литві, і у Росії. І от коли ми беремо навіть ту ж саму Росію, з якою формально немає межі, то там працює полосмок. Тому що рост сотрудничества, користуючись слабістю білоруської влади, і воно починає відсів у вигляді тематичних конкурсів ще зі старших класів школи. І отримується дуже цікава річ, от, наприклад, паза минулий год, коли частка випускників не надто рупилися на кон того, щоб скласти те ж саме тестування нормально. Тому що вони поводили своїх оцінок і поводили так званих олімпіад Россотрудничества, вони ведали, що вони поїдуть у Росію вчитися. І у них є гарантоване місце. Тому їм треба було достатково просто від балди написати на яку, скажімо так, хоча б на яку сотню балів і все. І ось це дуже цікаво. Тому внутрі мала кількість, Росія висмоктве, і шмат хто обирає більш якісну або більш відкриту, тому що, ну, БДУ ще тримається у рейтингах, тримає свою позицію, або більш відкриту, принаймні, європейську едукацію. І це означає, що з'їжджають, даруть, коли ласка, тих, хто розумний. Хто залишається? Або той, хто не може по фінансовій, розумний, власне, хто не може, або по переконаннях, або по фінансових
магчымасцях выехаць, ну альбо ты каго не атрымалася, каго не ўзялі. Але агульная колькасць змяншаецца. Гэта азначае, яшчэ раз паўтару, змяншаецца інтэнсіўнасць навуковай працы ў універсітэтах, пасля ідзе деградацыя навукі, пасля натуральна деградацыя эканомікі. Ну плюс праблема з маладымі спецыялістамі. І вот тут якраз такі вяртаемся да такой рэчы, як пытанне, а на каго разлічаны гэта дакумент? Яго нельга разглядаць у вакууме. Нельга разглядаць яго дарвана ад усіх працэсаў і ад іншых дакументаў. І вот тут што мы маем? Мы маем цэлую серыю рашэнняў праўладных, згаданыя пастанова Савета міністраў. Далей, давайце узгадаем пытанне пра падпрацоўку, у тым ліку для платнікаў. Ну, гэта азначае, што спрабуюць проста выпускнікоў прывязаць, каб яны нікуды не ехалі, не збегалі, а прывязаць пра нас да першага месца работы, каб яны, ну, хаця б там 2-3 гады адпрацавалі. Далей, узгадаем гісторыю з пашпартамі, абмен пашпартоў за мяжою, ну, і так званую цудоўную, пра якую казаў, камісію па вяртанні. І так, ведзь гэты комплекс, ён стварае максімальна некамфортныя умовы для тых, хто не надта актыўна дзеліцца ў грамадска-палітычным жыцці, але думае, ну, некім чынам навастрыць лыжы, ехаць. І студэнты, і маладыя спецыялісты, кваліфікаваныя спецыялісты, уласнікі бізнесу. І стварае проста падштурхоўвы да тых, хто выехаў, да таго, што, ну, хлопцы, дзяўчаты, трэба вяртацца. Пры гэтым, калі мы гаворым, напрыклад, пра хлопцаў, то пытанне бан на выезд з боку ваенкамата, гэта не праблема. Яшчэ раз, гэта не спыніць тых, хто ведае пра палітычны пераслед, каго пераследуюць тут цяпер. Тобыч, калі чалавек і так сабраўся выехаць, купіўшы квіток у адзін канец, яму абсалютна фіялетава, дае ваенкамат згоду, там ці хтось яшчэ на ягоны выезд не дае, ён проста знойдзе шпарынку, якім чынам выскачыць, і ўсё. А вот калі чалавек едзе з эканамічных меркаванняў, просто ну, папрацаваць, зарабіць, пажыць, вярнуцца, то для яго гэта можа быць праблема. І вот якраз такі прыняцце такіх пастановаў, яно найлепшым чынам от, дэманструе тую ж самую расцяжку альбо сітуацыю і хочацца і коліцца для Александра Лукашэнкі. З аднаго боку, хочацца выціснуць з Беларусі усе патэнцыйна небяспечныя для сябе сацыяльныя групы, а з другого боку коліцца, таму што калі ўсе гэтыя групы выйдуць, то жраць не будзе чаго. Ось, і на базе гэтага спрабуе пайсці, ну, стандартным такім савковым механізмам запрашаць, агранішваць і гэтак далей. Ну, пры гэтым уводзіць рэальныя забароны пакуль што рука не падымаецца, бо гэта, ну, сапраўды страшна, але перспектыва палохае не меней, таму што тая ж сама вайна рана ці позна скончыцца сама на вазе ў Украіне, і гэта зможа спрычыніць у тым ліку больш шырокае адчыненне, ну, тая ж самая заходняй дзвярэй. І паваляць. І таму тут у такім фармаце, ну, скажам так, на падстраховку прымаюць такія дакументы. Ну, вось неяк так пра логіку. З іншага боку ёсць іншая логіка, якая можа ўплываць на гэты працэс. Гэта як у старой показкі пра тое, што куры дохнуць альбо гусі ўлітаюць. І пытанне, скажам так, назіральніка, а вы гадаваць не спрабавалі? От, але даваць, гэта азначае змяняць эканамічную сістэму. Да моманту, пакуль Александр Лукашэнка не стабілізуецца, не перастане баяцца за сваю будучыню, ну, з гэтым будуць пэўныя праблемы. Альбо да моманту, пакуль не прыляціць ад тых краін, ад якіх Беларусь сёння залежна. Гэта, ну, Расія наўрад ці Кітай, той же самы іншы. Прыляціць ім на вазе, ну, ту фармаце канкрэтнага просто ультыматума, ну, гэта другі. А пакуль такога няма, пакуль ёсць націкі, пакуль ёсць размовы, ну, адпаведна, ёсць спробы запрашаць і агранічваць. Пры гэтым, молячыся нават на спадчыну БССР, забываюць адну рэч, што з пункту гледжання кваліфікаваных работнікаў нават закрытыя гарадкі на вачарашкіні канторы назаўсёды адрозніваліся большай свабодай датычна тых, хто іх працаваў. Таму што нават савковаму кіраўніцтву даходзіла, што не ўсе, каго заганяеш у клетку, ставіш наглядальніка, працаваць будуць нармальна. Ну, але тое даходзіла тым новым пакаленню, магчыма, не. Ну, вось неяк так.
З іншого боку, я ще раз, поки що тих, хто хоче з'їхати, вони вольні з'їжджати. Інша справа, що коли вони їдуть просто так, то вертатися на свій страх і ризик, не глядячи на відсутність покарання за порушення цієї постанови, ну, треба зважити всі плюси і мінуси. Але коли їхати у форматі, що почекаємо кілька років, ну так, через кілька років можуть бути дуже цікаві зміни. Але про це, ну, кришку у наступних відео, тому що на YouTube я все ж таки вертаюся. І на цьому дякую за те, що гляділи, дякую за підтримку, тому що ця підтримка примусила мене, так не глядячи на загруженість, вернутися до запису ролика. Ну і від завтрашнього дня, сподіваюся, що не подуть. До речі, відпишіться, от, особливо білоруська аудиторія, Білорусі мені цікавить, у який час ліпі ставити ролики, як вам було зручніше глядіти. Тому що я можу записувати просто, коли це не оперативні новини, і виставляти альбо А17, альбо 18, альбо А19 по Білорусі. Ну, відповідно, коли не тяжко, пишіть в коментарях, так само, коли робити от виставлення ролика, як все ж таки ввести в некий графік. На этом дякую. Традиционно не верьте ни одному моему слову. Проверяйте, перепроверяйте. Вы можете погоджаться, либо не погоджаться с любой говорящей головой. Але ни в каком разе нелегко верить на слово. Потому что верить на слово, это означает быть подманутым. Я не хочу, чтобы моя аудитория была подманутой. Ну и традиционно подписывайтесь, ставьте лайки, пересылайте это видео сябрам, нехай порадуется. Ну, в остальном радости, счастья, удачи, мирного неба над головой. Всего наилепшего.